Пошли открыть для нас брамы небеса. Ласка за лаской, хваля за хвалей. Реки, реки твоей ласки, ласка за лаской, хваля за хвалей. Ласка за лаской, хваля за хвалей. Ласка за лаской, хваля пошли. Дождь пошли, открыть для нас брамы небеса. Дождь пошли, открыть для нас брамы небеса. Эту песню неба ангелы поют, слава Сыну Божьему. Эту песню неба ангелы поют, слава Сыну Божьему. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава и честь, аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава и честь, эту песню неба ангелы поют, слава Сыну Божьему. Эту песню неба ангелы поют, слава Сыну Божьему. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава и честь, аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава и честь, эту песню неба ангелы поют, слава Сыну Божьему. Эту песню Імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Усё, што Ты ўчыніў нам, Пане, справядліва ўчыніў Ты, бо зграшылі мы супраць Цябе і наказаў Тваіх не слухаліся. Але дай славу імені Свайму і ўчыні з намі паводле вялікай міласэрнасці Тваёй. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, вітаю, вітаю таксама дарагіх дзетак, вітаю нашу моладзь. Збіраемся разам у 26-ю звычайную нядзелю, каб праславіць Бога за Яго любоў, за Яго міласэрнасць. Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца ў інтэнцыі святой памяць Казіміра Юхнік, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог прыняў яго да неба. Цяпер перапросім Пана Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліце за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе, Молімся. Божа наш Ойча, Ты ў літасці і міласэрнасці найбольш праяўляеш сваю ўсемагутнасць. Спасылай нам заўсёды Тваю ласку, каб мы праз дасканалае хрысціянскае жыццё на зямлі дасягнулі абяцанага шчасця ў небе, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі Лічбаў. У тыя дні сышоў Пан у воблаку і гаварыў з Майсеем, узяў ад Духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх Дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое з мужчын засталося ў лагеры, імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў Дух, бо і яны былі запісаны, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. І прыбег юнак і паведаміў Майсею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Майсея ад маладосці сваёй, сказаў: Майсей, пане мой, забарані ім. Але Майсей сказаў: Ці не раўнуеш ты за мяне, каб усе у народзе Пана былі прарокамі, каб Пан даў ім свайго Духа. Гэта Слова Божае. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Закон Пана дасканалы, умацовае душу. Сведчанне Пана вернае, яно дае мудрасць простым. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Боязь Божая беззаганная і вечна трывае. Прысуды Пана праўдзівыя і ўсе справядлівыя. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Слуга Твой навучаны імі, у іх захаванні вялікая ўзнагарода. Хто зразумее свае памылкі, ад укрытых памылак ачысці мяне. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Ад ганарліўцаў барані слугу свайго, каб не панавалі яны нада мною. Тады я буду беззаганны і вольны ад вялікай правіны. Загады Пана справядлівыя і радуюць сэрца. Чытанне паслання святога апостала Якуба. Ну а цяпер вы багатыя, заплачце, згаласіце над вашымі няшчасцямі, што прыходзяць да вас. Багацце ваша згніло, і вопратку вашу патачыла моль. Золата ваша і срэбра паржавела, і ржа іх засведчыць супраць вас, і з'есць целы вашы, як агонь. Вы сабралі скарб у апошнія дні. Вось кліча плата, якую вы затрымалі працаўнікам, што жалі палеткі вашыя, і крык жняцоў дайшоў да вушэй Пана магутцяў. Вы жылі на зямлі ў распуце і раскошы, вы насыцілі сэрца ваша ў дзень зарэзу, вы асудзілі і забілі справядлівага, ён не супраціўляўся вам. Гэта Слова Божае. Алелуя, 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 алелуя. Слова Тваё, Пане, гэта праўда, асвяці нас у праўдзе. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. У той час Ян сказаў Езусу: «Настаўнік, мы бачылі чалавека, які ў імя Тваё выганяў злых духаў, і забаранялі яму, бо не хадзіў з намі». Езус жа сказаў: «Не забараняйце яму, бо ніхто, хто ўчыніў цуд у маё імя, не зможа адразу пачаць зласловіць мяне, бо хто не супраць нас, той з намі. І хто напоіць вас кубкам вады ў імя таго, што вы Хрыстовыя, сапраўды кажу вам, не страціць сваёй узнагароды. А хто спакусіць аднаго з малых гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было б, каб павесілі яму на шыю млынавы камень і кінулі яго ў мора. Калі спакушае цябе рука твая, адсячы яе. Лепш табе калекаю ўвайсці ў жыццё, чым з дзвюма рукамі ісці ў гіену, у агонь непагасны. І калі нага твая цябе спакушае, адсячы яе. Лепш табе ўвайсці ў жыццё кульгавым, чым з дзвюма нагамі быць кінутым у гіену. І калі вока тваё цябе спакушае, вырві яго. Лепш табе з адным вокам увайсці ў валадарства Божае, чым маючы два вокі быць кінутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Как дела? Хорошо, не болеете? Не? А много сейчас детей болеет или нет? Много болеет? Что надо делать? А? Как думаете? Лечиться? А если мы не болеем, то надо молиться за тех, кто болеет. Правда? Молодцы. Хорошо. Евангелие сегодня слушали? Да. Что мы там услышали? Ну-ка. Ян сказал, что яны бачили наставника. Наставника бачили или он с наставником общался? Что они там сказали? Что мы видели людей, которые лечат, там выгоняют злых духов от твоего имени. Правда? Было такое? Но они не с нами. И что Иисус им на это сказал? Пускай так делают. Кто не против нас, тот с нами. Было такое? Хорошо. А там про руку, про ногу что-то слышали? Про глаз? Ничего не слышали? Если моя рука является поводом греха, что надо сделать? Что там Иисус в Евангелии говорил? Отсячи. Да, если твоя рука, нога, глаз является поводом для греха, лучше отсечь. Правда? Но, конечно же, это не надо аж так радикально воспринимать. Если что-то ведет к нас, к греху, надо искать эту причину, правда, и бороться с этим. Вот. Но самое важное, что Иисус сегодня нас учит единству. Все, кто поступают, да, живут ради Иисуса, все являются едиными. Не мы лучше кого-то, не кто-то лучше нас, но все мы едины. Такая коротенькая история. Знаете, кто такие этнографы или не знаете? Кто слышал? Этнограф кто такой? Не знаем. Ученые есть такие люди, которые, да, изучают культуру какого-то определенного народа, традиции этих людей, в принципе, откуда этот народ взялся. И вот один из таких ученых полетел в Африку, в такую глубинку, в одно из племен, назовем Тумба-Юмба образно, да? И ему было интересно посмотреть, как там себя ведут дети. И он сказал, что будет конкурс, устроим гонку, да, кто быстрее всего бегает. И сказал, что за это один из детей получит коробку конфет или там пакет конфет. Вот, сделал старт, всех построил. Ну, знаете, как это происходит, да? И сказал на счет раз, два, три, стартуем. Кто первый приходит к финишу, что будет? Что? Конфеты получит. Хотели бы в таком поучаствовать? Да. И старались бы, чтобы первым прибежать? Да? Хорошо. Он построил этих деток из Африки. Они стали на старт. И он кричит: раз, два, три, старт. И там еще с пистолета выстрелил, такого сигнального. И дети не побежали сразу. Они взяли все за руки, крикнули «Холох!» и побежали все вместе. И на финиш они пришли тоже все вместе. Этот человек очень удивился, что произошло, почему они так поступили, и спросил, что значит вот это слово «холох». И они сказали, что это наше, можно сказать, такой по жизни слоган: «Никогда раздельно, всегда вместе». И вот это племя жило по такому принципу. Вот. И они не были такими эгоистами, да, чтобы кто-то один получил эти конфеты. Они решили, что на всех разделят, так будет честнее. Согласны? Согласны? Точно? Ну, молодцы, детки. Хорошо. Еще одна такая очень важная вещь в сегодняшнем втором чтении была в послании Якуба. Может, слышали, что там было? Не слышали? Что там беда богачам, что богачи будут плакать, потому что все их богатства сгниют, да? Всю их красивую одежду съест моль, а золото, серебро заржавеет, ничего не останется. И поэтому, дорогие детки, чему нас тоже хочет научить Якуб, что вещи материальные не самое важное. Самое важное — это наши отношения с людьми и, в первую очередь, отношения с Богом. Еще одна история небольшая, которая произошла в Чикаго. Кто знает, где Чикаго находится? В Америке. В Америке, все верно. Там жил такой Мужчина молодой, который всегда мечтал о крутой машине, собирал деньги, работал он, скажем так, с компьютерами, да, современным языком говоря, такой айтишник, писал разные программы, не программы, коды, вот, и насобирал много денег, купил себе крутую машину. Какие мы крутые машины знаем? Мерседес, Ламборгини, Порш. Порш, Ламборгини. БМВ. Феррари. Феррари. Мерседес. Тесла. Что еще знаем? Пежо, о, Жигули, тоже крутая. Вот, и этот Volkswagen. Volkswagen, самая крутая машина. Хорошо, так. И он купил себе, вы не назвали, есть еще такие Роллс-Ройсы, да, солидные машины. А он себе купил Ягуара. Кто слышал про Ягуара? Слышали? Я, да. Молодцы. Он купил себе эту машину и в первый же день поехал кататься по городу, чтобы что? Зачем поехал? Как думаете? Попробовать, хорошая машина там или нет, потому что он не ездил вообще. А еще что? Кто сказал хвастаться? Ну, молодец. Есть еще такое у нас слово «понтоваться», да? Показывает, что он такой крутой, и ехал медленно по городу и смотрел, обращают ли люди внимание на его машину. И в первый же день, как он выехал, едет себе, да, смотрит на людей, и тут в дверьку прилетает кирпич. Да, кирпич помял две эти дверки боковые, он выбежал к этому мальчику, который кинул кирпич, давай разбираться. Что ты делаешь, ты знаешь, сколько эта машина стоит. Да, я щас полицию вызову, разберутся с тобой, накажут. А этот мальчик со слезами на глазах стоит и говорит, что извините, пожалуйста, я не знал уже, как, да, привлечь внимание людей. Мой брат, вот там за машиной показывает, выпал с инвалидной коляски и не может никак встать из этого, назад попасть. Я тоже не могу ему помочь назад сесть на эту коляску. Ну и, конечно же, этот парень, Джош его звали, очень сильно поменялся, понял, что он был неправ, и у него как будто комок в горле стал. Он помог этому парню, попросил извинения, да, за то, что он так зациклен был на своей машине. И представляете, что он даже после этого не чинил свою машину, не исправлял, чтобы это служило такой памятью о том, что нам нельзя спешить по этой жизни, не замечая беды людей, какой-то нужды людей. Поэтому старайтесь запомнить, что самое важное в нашей жизни — это что? Добро, помощь людям, да? Если мы хотим заслужить самую настоящую награду, жизнь вечную, то нам не поможет богатство этого мира. Правда? Согласны? Согласны? Молодцы, хорошо. Идем дальше молиться. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, народжанага. Зышоў з неба і уцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, крыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, Замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Богу, які заклікае нас да навяртання, каб аднавіць і ўмацаваць нашу веру, узнясём нашы пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Молімся за нунцыяў, каб іх апостальская дзейнасць дапамагала як мясцоваму, так і паўсюднаму Касцёлу. Цябе просім. Молімся аб спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братнай любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Хрыста. Цябе просім. Сёння адна дзяўчына з нашай моладзі, якая актыўна дапамагае нам у парафіі, такая небачная праца, весці соцсеткі. Мілана святкуе свой дзень нараджэння. Молімся за яе, выпрашаючы о Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, аб апецы Маці Найсвяцейшай для яе і яе блізкіх. І таксама сёння мой тата святкуе свой дзень нараджэння, просячы о Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках ад Бога для яго і для ўсіх блізкіх. Цябе просім. Молімся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за святой памяці Казіміра Юхнік, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог адарыў яго вечнасцю, адарыў яго вечнай радасцю прабывання разам з усімі святымі ў небе. Цябе просім. Божа, выслухай нашы малітвы, учыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў і ў Цябе шукалі дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага. Здесняется. Калісьці хлеб і віно. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, прымі нашу ахвяру і учыні, каб праз яе адкрылася для нас крыніца ўсялякага благаслаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, гасанна на вышынях, гасанна, гасанна на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, гасанна на вышынях, гасанна, гасанна на вышынях, гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, дай нам супакой. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты прыйшоў да мяне. Скажы толькі слова, і будзе здарова мая душа. Памолімся. Усемагутны Божа, няхай найсвяцейшы сакрамант адновіць нашу душу і цела, каб мы маглі стаць спадкаемцамі хвалы Хрыста, з якім разам церпім, абвяшчаючы смерць Ягоную, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амэн. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Грамнічнай, аўторак Маці Божай Кормячай, серада ўспамогі веравызнаўцаў, чацверг Маці Божай Ласкавай, пятніца Каралевы Мучанікаў, у суботу Святой Сям'і і ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Успамогі. Інтэнцыі святога ружанца на кастрычнік молімся аб развіцці манаскага жыцця ў дыяцэзіі і плённай дзейнасці манахаў і манахін згодна з харызмай, атрыманай ад свайго заснавальніка для супольнага дабра дыяцэзіяльнага касцёла. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 30 верасня ўспамін святога Гераніма, святара і доктара касцёла, 1 кастрычніка ўспамін святой Тэрэзы ад дзіцятка Езус, панны і доктара касцёла. У гэты дзень распачынаецца месяц ружанцовай малітвы. У нашай парафіяльнай святыні ружанцовае набажэнства будзе адбывацца штодзённа. У буднія дні о гадзіне 8:30 ружанец праводзяць ружанцовыя групы, а вечарам о гадзіне 18:00 ружанец супольны. У нядзелі о гадзіне 18:00 ружанец праводзяць вызначаныя ружанцовыя групы. Для дзяцей ружанцовая малітва будзе па суботам о гадзіне 16:00. Заахвочваем і сардэчна запрашаем да супольнай ружанцовай малітвы ў касцёле, а таксама ў сваіх сем'ях. 2 кастрычніка ўспамін святых анёлаў-ахоўнікаў. 3 кастрычніка, першы чацверг месяца, молімся аб шматлікія святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтых інтэнцыях распачнецца о гадзіне 17:30. 4 кастрычніка ўспамін святога Францішка Асізскага, першая пятніца месяца, асаблівым чынам ушаноўваем найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства узнагароджання сэрца Збаўцы ў 9:00 пасля супольнага ружанца. 5 кастрычніка ўспамін святой Фаўстыны Кавальскай, якая дала натхненне руху, скіраванаму на абвяшчэнне Божай міласэрнасці і малітву аб ёй для ўсяго свету. Першая субота месяца ушаноўваем безаганнае сэрца Марыі, набажэнства да Маці Божай адбудзецца о гадзіне 9 пасля супольнага ружанца. 6 кастрычніка, першая нядзеля месяца, адарацыйная пасля святой імшы о гадзіне 9 адбудзецца выстаўленне найсвяцейшага сакраманту і адарацыя да гадзіны 13. Пасля святой імшы эўхарыстычная працэсія змены ружанцовых таямніц. У Беларусі першая нядзеля кастрычніка, гэта дзень малітвы за выкладчыкаў, настаўнікаў, выхавацеляў і катэхетаў. Будзем памятаць аб іх у нашых малітвах. 6 кастрычніка о гадзіне 13 адбудзецца святая імша ў інтэнцыі святой памяці ксяндза Станіслава Рояка, лідскага дзекана, шматгадовага пробашча лідскай фары у 28-ю гадавіну смерці. Сардэчна запрашаем на малітву у інтэнцыі святара. Прыпамінаем, што ў нашай парафіі адбываецца катэхеза, дакладны расклад на дошцы аб'явы. Можна яшчэ запісаць, прывесці і запісаць сваіх дзяцей. Робім гэта ўжо непасрэдна на катэхезе. Ад панядзелка распачынаем запісваць на святыя імшы выпамінковыя, на ўрачыстасць усіх святых, дзень задушных і праз усю актаву. Пры выхадзе з касцёла і ў закрысты можна набыць новы нумар дыецэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Сёння, 29 верасня, перажываем урачыстасць святого Міхала Арханёла, які з'яўляецца галоўным заступнікам, апекуном нашай краіны, гэта значыць заступнікам кожнага з нас. Таму ўсіх віншую з гэтым святам. Галоўнае мота Міхала Арханёла «Квіс ут Деус», хто ж як Бог, што прыпамінае нам, што толькі з Богам мы моцныя, трэба заўсёды выбіраць Бога, каб у нашым жыцці ўсё было добра і па-божаму. І трэба, як святы Міхал Арханёл, весці гэтую вальку, вальчыць са злом, бороться з грахом. Таму жадаю кожнаму з нас, каб мы праз усё жыццё не ўставалі змагацца, не спынялі гэту вальку і імкнуліся да святасці. Таксама яшчэ адна аб'ява, што 12 кастрычніка адбудзецца каранацыя абраза спецыяльнымі каронамі Маці Божай Барунскай. У Барунах, хто хацеў бы паехаць, то можна гэта зрабіць, запісаўшыся у пані Тэрэсы Венскай, альбо звярнуцца да пані Бажэны Будзіноўскай. Такія былі аб'явы. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Дзякуем таксама за ахвяраванні і дары на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы абавязкаў з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Чаму так моцна ён палюбіў мяне? Imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.